Анамальная спёка, з ёй моцныя залевы і навальніцы, чырвоны ўзровень небяспекі ад сіноптыкаў на заўтра. На Гомельшчыне тэмпература падымецца нават да 35 градусаў, а па ўсёй краіне аранжавы ўзровень небяспекі больш за плюс 30. Будьце ўважлівыя, ды прыгатуйцеся да такога сюрпрызу апошняга летняга месяца. Вітаю ў аб'ектыве, Сергей Падсасонны. А што ў выданні? Беларусы ў наступе на Куршчыну, як гэта было, а таксама эйфарыя ў інтэрнэце і нервовасць лукашэнкаўскай прапаганды ад бел-чырвона-белага сцягу на танку, які едзе праз расейскую вёску. Я считаю, что на данный момент, пока мы не дошли до Москвы, никаких переговоров пути не начали. Хаўруснікі на восі зла. Беларусь і Іран рыхтуюцца да сумесных вайсковых вучэнняў. Што прынясуць і навошта яны патрэбныя? Гэта, канешне, хутчэй не пра нейкія рэальныя вайсковыя мэты і вайсковыя там дасягненні, а хутчэй гэта дэманстрацыя. Меў быць у жніўні, але нешта пайшло не так. Першы айчынны электрамабіль сутыкнуўся з перашкодамі. Новы тэрмін – снежань. Есть момент, когда собирается автомобиль руками белорусов. Это немножко будет лучше, чем китайскими руками. Эйфарыя ў сеціве і дзясяткі тысяч праглядаў. Танк пад бел-чырвона-белым сцягам едзе праз вёску на Куршчыне. Эксклюзіў Белсату трапіў у міжнародныя медыі. Не менш зацікавіла і інтэрв'ю, якое напярэдадні спадарства я зрабіў з аўтарам відэа, беларускім добраахвотнікам Жэрарам, падраздзяленне якога адным з першых уваходзіла у Курскую вобласць Расеі. Лямант падняла і дзяржаўная прапаганда, а тым часам Верховная Рада Украіны прыняла законапраект аб іншаземных ваярах. Працэдуры атрымання украінскага ВНЖ і грамадзянства маюць быць спрошчаныя. Уладзіслаў Корсак. Танк под бел-чырвона-белым сцягам у Курской вобласці Рассеі. Беларусы-добраахвотнікі з аддзялення эвакуацыі бранятэхнікі ТУР 225-го асобнага штурмавога батальёну ЗСУ удзельнічалі ў першай хвалі прарыву расейскай мяжы. Заходили как нож в масло. Очень легко все прошло. Когда просто распланировано каждый шаг, каждое действие, и все выполняли задачи на 100% своих поставленные, то все получилось вообще просто великолепно. Камандзір беларускага аддзялення не можа раскрываць падрабязнасцяў аперацыі, аднак дзеліцца ўражаннямі. Беларускія добраахвотнікі пабачылі цывільнае насельніцтва Курскай вобласці толькі на 5-6 дзень уварвання. Агрэсіі мясцовых у бок ЗСУ няма. Многія з жыхароў Куршчыны крытыкуюць Пуціна за вайну, якая цяпер прыйшла ў іхныя дамы. Де вони є, наші тії? Бросили. Жэрар адзначыў абыякавае стаўленне расейскага камандавання да сваіх вайскоўцаў, у тым ліку салдатаў тэрміновай службы. Аккуратно! Не боимся ничего! За все время войны, вот именно на этом направлении, каждый день берется очень много пленных. Даже на полномасштабном наступлении на Херсонщине, Изюм, столько пленных не было. Командование их просто бросало, у них не было связи, у них не было поставки еды, воды. А после 3 дней, сидя там в посадке без воды и еды, ты начинаешь просто уже там по себе потихоньку умирать. Эксклюзіў Белсату пра ўдзел беларускіх добраахвотнікаў у баях у Курскай вобласці падхапіла нямала замежных СМІ. Акрамя таго, з'яўленне на тэрыторыі краіны-агрэсара танка пад нацыянальным беларускім сцягам выклікала шырокую рэакцыю ў сацыяльных сетках і не толькі сярод беларусаў. Маё ўяўленне, як да месца выкарыстоўваць нацыянальны сцяг за мяжой, было паказана учора на Куршчыне. Бел-чырвона-белы сцяг на трафейным танку ў Курскай вобласці. Денацификация РФ. Зайшлі ў Курскую вобласць, зойдуць і ў Беларусь. Красота! Ждем такое в Минске. Это настоящие белорусы, герои своей страны. Фронтовое. В Курской области танк под бело-красно-белым флагом. Жыве Беларусь! Зразумела, што кожны з нас хацеў бы, каб быў такі танк у 2020 годзе на нашым баку,
тады все зараз было па-іншаму. Па-першае, не было б гэтай вайны, а па-другое, мы б ужо 4 гады жылі у вольнай краіне, будавалі бы сваю ўласную краіну у сабе ў дома і все, што да этого тычыцца. Між тым, паводле выдання Associated Press, рэжым Лукашэнкі разгарнуў на мяжы з Украінаю авіяцыю, сродкі супрацьпаветранай абароны і салдатаў радыётэхнічнага корпусу. У сваю чаргу, украінскі бок гэтага не пацвярджае. Тым часам Уладзімір Зеленскі пракаментаваў поспехі ЗСУ ў Курскай вобласці. На сьогодні наші сили контролюють більше, ніж... На сегодняшний день наши силы контролюют больше за 1250 квадратных километров территории ворога и 92 населенные пункты. Гэта же вельми важное пополнение обменного фонда для Украины. У целом, эта операция стала наибольшей нашей инвестицией у процесс вызволения украинцев и украинок из российского полону. Паводле выдання Більд, ЗСУ засталося 5 кіламетраў да закрыцця так званага катла ў Курскай вобласці. У яго могуць трапіць да 3000 расійскіх вайскоўцаў. Каб выратаваць сітуацыю, расейцы спрабуюць навесці пантонныя пераправы замест разбураных украінскімі вайскоўцамі мастоў праз раку Сейм. Аднак Украіна знішчае і гэтыя магчымасці пераправіцца праз раку. Уладзіслаў Корсак, Белсат. 7 беларускіх палітычных вязняў на волі, прынамсі столькі імёнаў, ведаюць праваабарончыя арганізацыі. А вось дзяржаўная прапаганда ўжо зрабіла інтэрв'ю з вызваленымі і паказала 3. І гэта такія прозвішчы: Ксенія Луцкіна, Ірына Санкоўская, Вольга Новікава. Праваабаронцы рэшты імёнаў вызваленых не раскрываюць дзеля іхнай бяспекі, а служба хуткай гуманітарнай дапамогі нагадвае, што яны гатовыя аказаць медычнае, матэрыяльнае, эвакуацыйнае і псіхалагічнае спрыянне ўсім палітзняволеным, якія на яго звярнуцца. Як чалавек выйшаў, ці пайшоў ён на нейкую здзелку, ці прызнаў ён сабе вінаватым, нас гэта не цікавіць, тому што, опять же, ніхто не ведае, як ён будзе сам, ці яна будзе сама дзейнічаць вось такіх вось акалічнасцях, у якіх аказаліся гэтыя людзі. Мы дзейнічаем дастаткова экстрана, нашыя службы эвакуацыі працуюць экстрана, наша дапамога таксама выплаты дастаткова экстраныя, нас не трэба чакаць месяцамі, але адзінае, што мы не вышукаем, і тым, хто хоча атрымаць дапамогу, трэба самім знайсці нашыя кантакты, гэта не складана. Кантакты службы хуткай гуманітарнай дапамогі можна знайсці на сайце газбеларус.орг, а таксама на старонках усіх арганізацыяў сябраў кааліцыі фондаў BuySol, BuyHelp, Краіна для жыцця і Dissident BY. Калі вы звярнуліся да адной з арганізацыяў, ваша заяўка аўтаматычна становіцца бачная адразу усім 4 сябрам кааліцыі. Раней стала вядома, што Александр Лукашенко памілаваў 30 палітвязняў. Як паведамляла прэс-служба узурпатара, сярод іх 14 жанчын і 16 мужчынаў. Фармальны падыход і рэальная пагроза. Еўрапейскі суд правоў чалавека 3 раз адмовіў рэжысёру Андрэю Гнёту у абароне аб выдачы лукашэнкаўскім уладам з Белграду. Паводле ЕСПЧ умешвацца ў сітуацыю варта толькі пасля канчатковага выраку сербскага суда, прызначанага на 27 жніўня. Дагэтуль беларускі рэжысёр застаецца пад хатнім арыштам у Сербіі. Плохое во всех смыслах решение, потому что оно без того мою тяжелую и сложную ситуацию еще сильнее осложняет и еще сильнее утяжеляет. Более того, это сигнал сербским властям, и это сигнал сербскому суду о том, что делайте с ним что хотите, мы не будем в это вмешиваться, а мы вмешаемся в это в тот момент, когда уже, в общем-то, будет поздно. Таксама Андрэй кажа, што калі сербскі суд адхіліць апеляцыю, то яго могуць дэпартаваць у Беларусь ужо праз некалькі гадзінаў, і ЕСПЧ проста не паспее нічога зрабіць. 25 жніўня беларусы Варшавы выйдуць да сербскай амбасады з патрабаваннем не выдаваць Гнёта рэжыму Лукашэнкі. Фармальна Менск абвесціў Гнёта ў міжнародны вышук за невыплату падаткаў, але фактычна рэжысёра могуць пераследаваць за палітычную дзейнасць, бо ён сузаснавальнік свабоднага аб'яднання спартоўцаў СОС BY.
А цяпер хаўруснікі на восі зла. Тэгеран і Менск заціскаюць сяброўства вайсковае. Ідзе падрыхтоўка да сумесных вучэнняў. Абедзве дзяржавы хаўруснікі Крамля у вайне з Украінай, а Іран яшчэ і ізгой, які фактычна стаіць на парозе вайны з Ізраілем. Што могуць прынесці сумесныя вучэнні такіх партнёраў і чаму навучацца жаўнеры з Беларусі? Антон Бяздольны. Пра рыхтаванне беларуска-іранскіх вучэнняў у сваім акаунце ў садсетцы X распавёў намеснік міністра абароны ў міжнароднай супрацы Валерый Равенка. У Тэгеране праходзяць перамовы і рэкагнасцыроўка месцаў правядзення камандаштабных вучэнняў на тэрыторыі Ісламскай Рэспублікі Іран. Беларускую дэлегацыю ачольвае палкоўнік Змітрый Бітны, намеснік камандуючага войскамі заходняга аператыўнага камандавання. Пра супольнае вучэнне Беларусі і Іран дамовіліся яшчэ летась падчас візіту беларускага міністра абароны Віктара Хрэніна ў Тэгеран. Падрабязнасцяў пакуль ні беларускі, ні іранскі бок не паведамляюць. Наколькі я зразумеў з той типа інфармацыі, якая ёсць, гэта камандна-штабныя вучэнні. То бок гэта не столькі нават дзеянне войскаў на мясцовасці, колькі вось, скажем, сумеснае, нейкае такое ўзаемадзеянне камандаванняў. Іран цяпер фактычна ў стане вайны з Ізраілем. Насцярожна да яго ставяцца і суседнія арабскія дзяржавы. Иран достаточно уникальная страна Ближнего Востока, у него гораздо больше врагов или индифферентно относящихся к Ирану, чем друзей, потому что в друзьях у него ходят, в принципе, сейчас только страны шиитской дуги, то есть это Ирак, это Ливан, в общем, это Сирия. Глядзячы на самую шматлікую на Блізкім Усходзе армію, рэальны вайсковы досвед Іран меў больш за 30 гадоў таму, калі ваяваў з суседнім Іракам. Ці можа вайсковая супраца з Тэгераном быць карысная для Беларусі? Ирану есть что продать, если понадобится. То есть имеется в виду вопросы поставки. Скажем, Иран очень силен. По крайней мере, он так заявляет. И, в общем, это мнение, которое устоялось. Он силен в ракетном вооружении, поскольку с него уже сняты санкции, он развивает ракетную программу. Прынамсі, пастаўкамі ракетаў і беспілотнікаў Іран хаўруснічае ў расійска-украінскай вайне. Але з ранейшых заяваў Лукашэнкі вынікае, што ўлады Беларусі куды больш цікавіць эканамічная супраца. Санкции – это время возможностей. Для нас очень важно не потерять это время. Краіны зноўку пачалі збліжацца пасля ізаляцыі Беларусі праз хаўрусніцтва рэжыму Лукашэнкі ў расійска-украінскай вайне. Супраць Ірану санкцыі ўвялі амаль 20 гадоў таму за распрацоўванне ім уласнай ядравай зброі. Иран, конечно, живе давно под санкциями, и, власна кажучи, мы назираем, прынамсі, апошнія 8 год, перыядычныя масавыя пратэсты ў гэтай краіне, якія выкліканы ў тым ліку эканамічным станам, якія вось непасрэдна звязаны з гэтымі самымі санкцыямі. Так што тут Іран наўрад ці нас навучыць чамусьці вось як жыць. Але нават эканамічная супраца застаецца дэкларацыйнай. Пра гэта красамоўна кажуць лічбы. Летась таваразварот упершыню дасягнуў сціплых $100 мільёнаў. Антон Бяздольны, Белсат. Меўся паехаць ужо ў жніўні. Не паедзе, а распрацоўнікі з Беларусі патрабуюць чарговыя 4 месяцы на выпуск айчыннага электрамабілю. Магчыма, вырабяць і выпрабуюць узімку. І толькі пасля запусцяць серыйную вытворчасць, а таму і загаловак дня ад прапагандыстаў «Электракар зімы не баіцца». Ці баіцца Лукашэнкі, які кроў з носу чакае выхаду электракара ў снежні, а таксама як маецца легкавая аўтапрамысловасць Беларусі. Юлія Цяльпук. 5 тэстава-прамысловых узораў беларускага электрамабіля абяцаюць паказаць у апошнім месяцы года. Ствараць яго пачалі ў 2017-м, дэдлайн пераносілі некалькі разоў. BLG готова создавать так, как будет делаться электромобиль на популярном кроссовере BLG X50, народный автомобиль. У нас получена лицензия, имеется доступ к конструкторской документации. Дакументацыю і мову электронікі перакладаюць з кітайскай на расійскую, рыхтуюць вытворчасць да зваркі, фарбавання і збірання кітайскіх камплектаў. Батарэя плануецца свая, і яна не гатовая.
Акадэмія навук мае выпрабаваць яе да канца года. Удзельнікі працэсу стварэння грын-кара кажуць, працуем хутка, незалежны эксперт не згодны. Яны не спецыялісты, і ім патрэбна гэта все зразумець больш часу, ім інтэграваць усё больш часу, ім пратэставаць больш часу патрэбна, знайсці новых і адукаваць новых спецыялістаў. Ярослаў Кот звяртае ўвагу, што высокатэхналагічная вытворчасць складаная нават для еўрапейцаў і амерыканцаў, якія першымі праходзілі гэты шлях, маюць досвед і даюць адукацыю працаўнікам. Другая частка поспеху праекту – інфраструктура для электрамабіля. Электрарухавік беларускага аўта будзе мець запас хады 500 километров. Уже сеть позволяет проехать тем автомобилям, у которых запас хода 150-200 километров, от одной зарядки до второй зарядки. Карыстальнікі наракаюць, станцыя, што давала кілаваты учора, сёння можа не працаваць ці абслугоўваць не кожны від электратранспарту. І трэцяя умова – цана аўтамабіля і паліва. X50 з бензінавым рухавіком у базавай версіі каштуе 66 тысяч рублёў. Электракар будзе каштаваць 70 тысяч і невядома, ці атрымае ільготнае крэдытаванне. Калі нафта будзе больш дарагая і іншае паліва будзе больш дарагое, чым электрамабілі, людзі будуць купляць электрамабілі. На электрамабілі прымусова перасадзяць частку чыноўнікаў, будуць закупляць іх для дзяржаўных арганізацыяў, мяркуе Ярослаў Кот. Падобна, што і цяпер для міністэрстваў і ведамстваў набываюць толькі джылі. Танныя крэдыты і лізінг паступова зрабілі гэтыя аўты найбольш папулярнымі ў краіне. Сёлета ж у расійскі топ-10 трапіў ужо згаданы X50. А учора дыстрыб'ютар BLG ў Расіі абвясціў, што адкрывае там 33 официальные дилерские центры. BLG автомобиль на российском рынке продается хорошо, потому что это не тот китайский бренд, который якобы не проверен, а это якобы белорусский бренд. Так как россияне очень любят белорусские сыры, молоко, сметану, они хорошо себя зарекомендовали, так они доверяют качеству белорусской сборки. Беларускі вытворца сёлета плануе сабраць 88 тысяч аўтаў, што ёсць абсалютным рэкордам для заводу, які ў дасанкцыйны час не мог выйсці на праектную магутнасць 60 тысяч на год. Што да электракараў, вытворчых планаў на 2025 год пакуль не апублікавалі. Юлія Цельпук, Белсат. Плануеце будаваць уласнае жытло? Увага! Каму і як дапаможа дзяржава перагледзець. Паводле міністра архітэктуры і будаўніцтва Руслана Пархамовіча, колькасць катэгорыяў грамадзянаў, якім дапамагае дзяржава, скароціцца, але шматдзетныя сем'і і вайскоўцы застануцца ў прыярытэце. Усе змены збіраюцца аб'яднаць у адзін вялікі сістэмны дакумент, які мае паўстаць да канца года. Сярод іншага, міністр заявіў пра развіццё рынку арэнднага жытла. У прыватнасці, дзяржава збіраецца пакрыць прыкладна палову ад крэдытнай стаўкі для юрыдычных асобаў, што будуюць арэнднае жытло для сваіх працаўнікоў. Мінімум 20% такога жытла пойдзе для маладых спецыялістаў. Іншая тэма – 13 відаў жывёлаў выключыць і 21 від уключыць у чырвоную кнігу. Прапануе змены навукова-практычны цэнтр біярэсурсаў Нацыянальнай акадэміі навук. Сярод іншых прапановаў змяніць ахоўны статус для 33 прадстаўнікоў флоры і фауны. У прыватнасці, чыноўнікі хочуць панізіць ахоўны статус зубра, бурага мядзведзя, рысі і барсука. В последние годы наблюдается стабильная динамика роста численности зубров в Беларуси. За 30 лет численность данного вида выросла в 9 раз. На данный момент численность зубра в Беларуси достигла более 2700 особей, при этом 2600 особей обитает на воле. Экалагічныя арганізацыі выступаюць супраць паніжэння ахоўнага статусу для зубра, бурага мядзведзя, рысі і барсука. Яны лічаць, што гэта лобі паляўнічых. На думку актывістаў, названыя віды не маюць дастатковай папуляцыі, каб быць выключанымі з чырвонай кнігі. Маўляў, масавае паляванне на гэтыя віды прывядзе да іх знішчэння, што ў сваю чаргу абумовіць змены ва ўсёй экасістэме. 5-е выданне чырвонай кнігі Беларусі чыноўнікі плануюць выдаць ужо на пачатку 2025 года.
А цяпер пра царкву і сапраўдную веру. І ў ёй не месца рускаму міру. Верховная Рада Украіны прыняла законапраект. І ў ім адназначная забарона рэлігійных арганізацыяў, звязаных з Расеяй, у тым ліку РПЦ. Дакумент падтрымала большасць дэпутатаў. Калі закон набудзе моц, то легальная дзейнасць украінскай праваслаўнай царквы, якая фармальна адносілася да маскоўскага патрыархату, будзе пад пагрозаю. Пра іншыя падзеі ў свеце у нашым аглядзе. Дзяржаўны сакратар ЗША Энтані Блінкен падчас візіту ў Егіпет заклікаў да прагрэсу ў перамовах наконт спынення агню ў сектары Газа ды вызвалення закладнікаў. Напярэдадні палітык наведваў Ізраіль, дзе сустрэўся з прэм'ер-міністрам краіны Беньямінам Нетаньягу. На парадку дня стаяла гэтак званая прамежкавая прапанова ЗША наконт замірэння ў Газе. Падчас вельмі канструктыўнай сустрэчы з прэм'ер-міністрам Нетаньягу ён пацвердзіў мне, што Ізраіль прымае прамежкавую прапанову, падтрымлівае яе. Цяпер Хамас мусіць зрабіць тое ж самае, а затым бакі з дапамогай пасярэднікаў ЗША, Егіпту і Катару мусіць сабрацца разам і завяршыць працэс дасягнення дакладных дамоўленасцяў у тым, як яны будуць выконваць абавязанні, узятыя на сябе ў рамках гэтага пагаднення. Віцэ-прэзідэнтка ЗША Камала Хэрыс выступіла з незапланаваным зваротам на нацыянальным з'ездзе дэмакратычнай партыі, што стартаваў 19 жніўня ў Чыкага. У сваёй прамове яна падзякавала дзейнаму кіраўніку краіны Джо Байдену. У ліпені палітык пастанавіў пакінуць прэзідэнцкую гонку на карысць Хэрыс. Джо, дзякуй табе за тваё гістарычнае лідарства, за тое, што ты ўсё жыццё служыў нашай нацыі, за ўсё, што ты і далей будзеш рабіць. Мы вечна ўдзячныя табе. Дзякуй, Джо. І гледзячы на ўсіх сёння, я бачу прыгажосць нашай вялікай краіны. У сваю чаргу Джо Байден, выступаючы ў першы дзень з'езду, выказаў падтрыманне Камалі Хэрыс і заклікаў грамадзянаў галасаваць за яе на прэзідэнцкіх выбарах сёлета ў лістападзе. Ніводзін галоўны камандуючы не павінен схіляцца перад дыктатарам, як Трамп схіляецца перад Пуціным. Я ніколі гэтага не рабіў, і я абяцаю вам, што Камала Хэрыс ніколі гэтага не зробіць, ніколі не схіліцца. Падчас з'езду дэмакратычнай партыі Камалу Хэрыс афіцыйна абвесцяць кандыдаткай на прэзідэнцтва ЗША. У Іспаніі памерла 117-гадовая Марыя Бранас Марера, якая лічылася найстарэйшую асобою ў свеце. У гэткім статусе яна трапіла ў кнігу рэкордаў Гіннесу летась у студзені. Марыя Бранас Марера нарадзілася ў ЗША ў 1907 годзе. Аднак праз 8 гадоў ейная сям'я пастанавіла вярнуцца ў Іспанію. Жанчына перажыла 2 сусветныя вайны і грамадзянскую вайну ў Іспаніі, а таксама 2 пандэміі – іспанскага грыпу на пачатку мінулага стагоддзя і зусім нядаўна каронавіруса. Да таго ж за сваё доўгае жыццё Марыя Бранас Марера не зазнала ніводнай шпіталізацыі. Рэдкую астранамічную з'яву назіралі ўначы жыхары розных краінаў свету – блакітную суперпоўню. Месяц максімальна наблізіўся да нашай планеты, а менавіта на 23 тысячы кіламетраў, што амаль удвая перавышае дыяметр Зямлі. Паводле навукоўцаў, у гэты час месяц падаецца на 14% большым і на 30% ярчэйшым, чым у пазіцыі, калі ён максімальна аддаляецца ад нас. Блакітнай жа называюць другую поўню месяца або трэцюю з 4 за астранамічны сезон. З колерам нябеснага аб'екту гэтая назва не мае нічога агульнага. У прыцемках месяц падаваўся чырвоным або жоўтым праз пераламленне святла ў атмасферы. Сённяшні месяц нібы сышоў з карціны ці са сну. Гэта было так уражвальна пабачыць такі прыгожы месяц. За больш як 30 гадоў я ніколі не бачыла такога прыгожага месяца. Ён быў неймаверна вялікі і чырвоны, асабліва калі толькі выйшаў. Мне вельмі пашанцавала, што я пабачыла гэты цудоўны месяц. Паназіраць за блакітнай суперпоўняй можна будзе да раніцы 21 жніўня. А вось наступным разам такую рэдкую з'яву насельніцтва Зямлі пабачыць толькі ў 2037 годзе. Адзначылі ў НАСА. Ірына Юрова, Белсат. Калі не паспелі на ўласныя вочы, як і гаспадарства пабачыць гэткую суперпоўню, давядзецца крышку пачакаць, гэтак да 37-го года. Добра, што паказалі ў нашым апошнім матэрыяле. Дзякуй за сёння, Сергей Падсасонны, але не пераключайцеся, наперадзе Белсат Зум з Вітаўтам Сіўчыкам. Добрага прагляду, вечара і да сустрэчы.
Аўторак 20 жніўня. Вітаю шаноўнае гаспадарства. З вами Віталд Ціўчык. Запрашаю на Белсадзум. Танк под беларускім сцягам. Беларусы ў захапленні ад відэа